Рэшыцкі ўчастак адкрытага акцыянернага таварыства «Гомель Дрэў» – новая вытворчасць. Яна працуе толькі 1,5 гады. Тут выпускаюць 2 віды драўняна-валакністых пліт – МДФ і ХДФ, а таксама ламіна для падлогі. Адкрыццё вытворчасці дазволіла стварыць 280 працоўных месцаў. У бліжэйшы час штат супрацоўнікаў будзе пашырацца. Гэты завод – адзін з самых значных інвестпраектаў, рэалізаваных у вытворчай сферы Гомельскай вобласці за апошнія гады. Па ўтварэнні прадпрыемства ўклалі 170 мільёнаў еўра. Тут усё самае лепшае. Вытворчыя лініі, спецыяльная тэхніка, сістэмы фільтрацыі выкідаў ад вядучых сусветных вытворцаў. Па меркаванні спецыялістаў, укладанні павінны хутка акупіцца. Пакуль завод знаходзіцца ў працэсе нарошвання магутнасці. По месяцу мы можем делать 12 тысяч кубов плиты МДФ. На сегодняшний день мы работаем в районе 50-60% от проектной мощности. Если брать опыт и мировой, и европейский, и российский, то 2-3 года для становления коллектива надо это сделать. Надзеі на завод МДФ у Рэшыцы ў першую чаргу звязаны з экспартам. Сёння сваю прадукцыю прадпрыемства прадае ў 13 краін. І гэта толькі пачатак, лічыць кіраўніцтва «Гомель Дрэва». Драўняна-валакністыя пліты і ламінат – вельмі запатрабаваныя вырабы ва ўсім свеце. А высокая якасць рэшыцкай прадукцыі дазваляе канкурыраваць сусветна вядомымі вытворцамі. Прадукцыя завода сёння 80% – это экспарт, 20% – внутренний рынок. С января, когда мы начали работу, у нас уже были предконтрактные проработки сделаны. Многие клиенты, которые знали нас как мебельщиков, мы их приглашали, они знали, кто производители данного вида оборудования, и они уже были готовы к тому, чтобы с нами сотрудничать. Поэтому, как только плита начала выходить с конвейера, мы тут же начинали ее отгружать. И вот сейчас имеем уже такую географию. Літаральна ў гэтым месяцы прадпрыемства атрымала дазвол маркіраваць сваю прадукцыю знакам CE. Гэта дае магчымасць працаваць з краінамі, якія ўваходзяць у еўразону. Другі перспектыўны напрамак для завода – рынак Злучаных Штатаў Амерыкі. Зараз гомельскія вытворцы актыўна шукаюць там партнёраў. Для наладжвання сувязяў наша дэлегацыя пабывала ў ЗША і зараз на завод у Рэшыцу. Для больш прадметнай размовы прыязджаюць бізнесмены са Злучаных Штатаў. Па меркаванні кіраўніцтва «Гомель Дрэва» працэс перамоў ідзе станоўча, і пастаўкі ламінату гомельскай вытворчасці ў Амерыку пытанне часу, прычым нядоўгага. Настасія Кучынская, Ігар Марышчанка, тэлерадыёкампанія Гомель з Рэчыцкага раёна.